У той дзень чалавецтва атрымала напамін. Гэтую сцэну парадзіравалі столькі разоў, што цяпер яе ніхто не ўспрымае ўсур'ёз. Тытаны з'ядуць нас як жывёл! Але ў нас ёсць сцены. Яны дакладна не змогуць прайсці праз галоўную браму. Напэўна. Я выратую цябе, мама! Эрен, дапамажы мне! Без панікі, я тут, каб выратаваць вас. Ганс, дзякуй Богу! Добра, дапамажы Эрену! Бяжым нахрен адсюль! Ганс, што за халера? Ганс, моя мама! Нахрен мамку! Нахрен цябе, Ганс! Не! О боже, я не гэтага чакаў, калі націскаў на гэтую спасылку. Егар! Ес! Эрен, як ты? З гэтага дня я клянуся, што заб'ю кожнага тытана. Але перад гэтым я станчу на іх магілах. І я краплю сябе кроўю кожнага тытана, якога я знішчу. Яны запомняць мяне. І кожную гэту тварыну я буду рэзаць і есці, а потым знайду іх Ён мамак, усё яшчэ іх таксама працягвае. зарэжу і з'ем. Кожны гробаны тытан падзе ад маёй рукі. Господи, Эрен, пройшло вже 2 чортових годи! Затикніся вже урешті-решт! І так? Любіш титанов? О, боже Не, мой. нахрен іх усіх, я ніколі не здамся. Гэта военное вучылішча. Усе гэтыя трэніроўкі бессэнсоўныя, бо 90% з вас памруць. Ну што, другасныя персонажы, назовіцеся. Я інтэрнет-мем. У мяне выдатны зад, калі я тытан. Я буду забити, а я буду живий. Занадта рана. А я буду сапраўды цікавым персонажам. Замоўкні, Джин ці Джонг. Вяртайся, калі станеш галоўным персонажам. Гей, хвилинку, у меня есть экранный час? Не слухай его! Ты мой галоўны персонаж. Затыкніся, Марка! Вяртайся, калі не будешь одноразовым персонажам. Занадта рана. Віншую з заканчэннем вучобы. Цяпер вы афіцыйна правернае гарматнае мяса. Цяпер у меня ёсць зброя супраць тытанаў. На самой справе, Лёзо, не зусім зброя. Не слухай яе. У гэтых тупых тытанаў няма шансу супраць мяне. Скажы мне гэта прямо ў твар, маленькая курва. Гэта тытаны, і яны атакуюць. Нам прыйдзецца з імі змагацца. Мне трохи страшэнна думкі, што мы будзем змагацца з тытанамі. Я катэгарычна не згодны з тваім настроем. Чаму мы ўсе крычым? Не ведаю, хіба не так мы павінны размаўляць у гэтым анімэ. Чаго? Гробаныя тытаны, гробаныя тытаны, гробаныя тытаны. Чаго? Народ, я толькі што опісаўся. Бульба! Што за халера? Усе памерлі. Акрамя мяне, бо я галоўны Твой хлопец, брат, загінуў. Гей, ён мне не хлопец. Пакуль. Жах. Ты ведаеш, чаму ён столькі для мяне значыць? Гей, Мікаса, возьми гэты сраны шалік. О боже, ён падарыў мне шалік. Як добра пахне. Буду насіць яго доўга, ён заўважыць, мы пачнем сустракацца, пажэнімся, і у нас будзе шмат дзяцей. Падабаецца? Нармальна. Сапраўды, навошта цяпер жыць? Вы бачылі гэтага тытана? Хто гэта можа быць? Эрен. Дакладна, Эрен. Сур'ёзна, ну хто ж яшчэ? Ай, ды мабыць. О, глядзі, гэта сапраўды Эрен. Вау, Неверагодна, хто б мог як так подумаць? здарылася? Хто Вау, такі цумаць? неверагодна. Ды ну вас усіх. У вас літаральна 5 хвилин, каб все растлумачыць, пакуль мы не разнеслі вам мозги нахрен. Зараз усе думаюць, што я пагроза для чалавецтва. Толькі ты, Армін, можаш іх пераканаць, я веру ў цябе. Не стреляйте, кур! Навошта забіваць нашу надзею, калі з іх дапамогай можна залатаць сцяну? Гэта добры план, сэр, вы павінны ўсім распавесці. Итак, слухайте все. Мы збіраемся адбіць сцяну у тытанаў. Так што слухайте наш план. Тое, што мы будзем рабіць, гэта... Ён жа разумее, што знаходзіцца ў некалькіх сотнях метраў, так? Узяць жыцці і перавярнуць іх дагары нагамі. У стылі прынца з Беверлі-Хілз. Не, ён дакладна не разумее. Вось такі план. У каго ёсць пытанні? Добра, спадзяюся, зразумелі. Разлаваць Эрена тым, што ён тытан, каб ён ударыў сябе па твары? Так. Гей, Эрен, ведаеш што? Ты тытан! Давай яшчэ раз. Не, мы павінны прымусіць яго данесці валон. З дарогі, хлопцы, ён даволі цяжкі. Выбачайце, я тут іду. О, дзе я? Пачакайце, вы... Выведвальны атрад, полк. Легіён, корпус. Неважна. Так, і я капітан Леві.
Што гэта было? Ігнаруй. І так, Ерен, памятаеш гэты ключ ад падвала, які будзе важным сюжэтным элементам? Мабыць, скажаш нам, што там? Так, я памятаю, мне бацька распавядаў пра яго. Гэй, тата, што ў нашым падвале? О, вядома, сынку, гэта называецца «Ідзі чытай клятую мангу». Халера, кожны чортовы раз. І так, падчас судовага пасяджэння мы вырашаем, пакараць Эрена Ігера смерцю ці не, абодва бакі, вам слова. Заб'ем яго. Так, заб'ем яго нахрен, калі ласка. Моцныя аргументы, як на гэта глядзіць рэлігія? Як паслядоўнік сцяны кажу, што па нашай веры любыя іншародныя аб'екты выяўляюць вялікую пагрозу для нас. Гэта даўно было прадказана нашым заснавальнікам і вярхоўным прарокам, лордам Зянонам. Абвінавачванаму ёсць што сказаць? Эрен, ты зможаш выкруціцца з гэтай сітуацыі. Калі гучна крычаць, гэта вырашыць усе мае праблемы. О, так. Хопіць. Яшчэ. Хопіць. Малыш, давай сильнее. Хопіць. Вось так, добра. Капітан, Эрену гэта падабаецца. Эрен спыні атрымліваць асалоду. О, так. Хопіць. Эрен. Менавіта так явольшчыцы бачаць гэтую сцэну? Так, з мяне хопіць. Я прапаную ўзяць Эрена пад мой уласны кантроль на працягу ўсяго часу. О боже, так! Матка боска. Падтрымліваю, толькі цяпер фанаткі будуць думаць, што ў вас нейкія схільнасці да дамінавання. Цяпер усё. Дазволь прадставіць табе маю каманду. Труп 1, труп 2, труп 3 і Петра. Я адзіная, за кого хвалюецца, бо я мілая. Што наконт яе? Тытаны мяне ўзбуджаюць. Мне не пачулася? Так. Не, хопіць. Выведвальны атрад, на выхад. Але спачатку. Уборка! О боже, ад гэтай тваёй уборкі я так змакрэў. Што? Што? Пачакай, як доўга мы будзем ехаць на гэтых канях? Ну, каля 5 эпізодаў. Што? Як так выйшла, што раней за адзін эпізод праходзілі гады, а цяпер палова аркі прысвечана сраным каням? Пра што наогул гэтая арка? Ого, які выдатны задак. Курва матка, што гэта за халера? Не хвалюйся, Эрен. Гэта ўсё частка безадмоўнага плана Эрвіна. Гэта ўсё частка безадмоўнага плана Эрвіна. Місія выканана. Місія правалена. Атрад Леві, узяць яе. О, не, атрад Леві, ён загінуў. Петра, не! Нядрэнны удар, ёлуп. Боже мой. Эрен, можешь не быць пастаянна з'едзеным. Господи, прыйдзецца ўсё рабіць самому. Не ведаю, як ты, але я лічу гэту місію поўным правалам. Проста чарговы дзень для выведвальнага атрада. Вся моя команда загінула. Я ведаю, што вы ўсе трохі напужаныя, але мы выявілі, што я не гэта жаночы тытан, нават калі гэта было відавочна для ўсіх, хто глядзеў, нават для сляпых. У мяне ёсць цалкам безадмоўны план, які прывабіць яе ў пастку. Які план? Эні, калі ласка, пайшлі з намі, пліз. Не. Ён не спрацаваў. Ды чорт з ёй! Эрен, зараз добры час, каб разлавацца. У гэтым мой сакрэт, братка. Я заўсёды злы. Як балюча! Нешта павінна было Я адбыцца? не ведаю, гэта проста крута гучала ў галаве. Дубль 2. Цяпер яшчэ больш баліць. Эрен, ператварыся ў тытана. Я спрабую, окей? Ты недастаткова старайся. Што ты хочаш, каб я зрабіў? Боже, Эрен, просто затахніся і залазь у клятага титана! Мне аднаму здаецца, што гэта выглядае як нейкі вельмі буяны секс тытанаў. Боже, не псуйся, Армін. І так, Эні, цяпер я магу ўзяць цябе як захачу. Што гэта за халера? Гамон! Чыты! Гэта чыты! І так, Эрвін, на працягу апошніх дзён ты дапусціў шмат ахвяраў, у сотню жыццяў. І ўсё, што ты мне можаш паказаць, гэта палоннага, да якога нават нельга дакранацца? Адказвай. Проста чарговы дзень для выведвальнага атрада. Чаму ты пакінуў мою маму паміраць, вырадак? Мне шкада, ясна? Я ведаю толькі сакрэтную тэхніку ўцёкаў. Гэта што, была адсылка на Джоджо? Эрен, пра што ты гаворыш? Твая маці загінула. Зараз не час для адсылак на Джоджо. Заўсёды ёсць час на адсылкі на Джоджо. Ты маеш рацыю. Я зрабіў адсылку на Джоджо рэферэнс. О, не! Боже мой! Што за халера адбываецца? Мне хто-небудзь адкажа на пытанне, гэты гігук са сваёй камандай, што, роботы? Бо для стварэння такіх ролікаў трэба каласальная колькасць часу і сілаў. Гэты ролік па атакі тытосаў перакладзены і агучаны камандай Анібел. За мікрафонам былі Такаге, Камбэк і Зігерт. Яшчэ пачуемся! And on time too. I'm actually going to be in Japan next week, but I will have videos up in my absence. So until then, I've been Giguk, and I'll see you all next time.